Ганна Арэнд. Пра чалавечнасць у цёмныя часы. Літаратурныя зацемкі. Прачытаўшы кнігу ўспамінаў Ларысы Геніюш «Птушкі без гнёздаў», я проста не мог не ўзяцца за кнігу Ганны Арэнд, якая называецца «Пра чалавечнасць у цёмныя часы», то бок распавядае пра тое самае. Адно што габрэйская, нямецкая і амерыканская мыслярка Арэнд назірала за прыходам гітлерызму да ўлады ў Нямецчыне, а беларуска Геніюш бачыла штосьці падобнае ў Польшчы, Чэхіі, Беларусі і Савецкім Саюзе. Да таго ж аўтаркі належаць да аднаго пакалення. Праўда, Арэнд пашчасціла пазбегнуць тых турэмных ды лягерных пакутаў, якія напоўніцу перажыла Ларыса Геніюш. Урэшце, кніга Ганны Арэнд фактычна выкліканая пытаннем, якое Святлана Алексіевіч задала на кніжным фестывалі ў Кёльне вядомай нямецкай экспертцы ў інтэлектуальнай спадчыне Арэнд Мары Луізе Кнот. Ці можаце вы мне сказаць, што Ганна Арэнд думала пра калектыўную віну, ці існуе нямецкая віна? Уласна, з гэтай калізіі ўсё і пачалося. Святлана прапанавала Мары Луізе укласці кнігу эсэ Арэнд для беларускага жаночага выдавецтва «Флёмбаум». І вось чытачы атрымалі па-беларуску першую кнігу славутай мысляркі. То бок адбылася інспірацыя кнігі. На пытанне, калі, пасля якой падзеі Арэнд адчула, што спыніць прыход нацыстаў да ўлады немагчыма, яна адказала, што гэта быў падпал Рэйхстагу 27 лютага 1933 году, калі ў тую ж ноч пачаліся незаконныя арышты, людзей адпраўлялі ў камеры гестапа або ў канцлягеры. То бок, гэта канкрэтная дата пачатку галякосту і татальнай бесчалавечнасці. Сама Арэнд была тады вольнай мысляркай і ні ў якой арганізаванай працы не ўдзельнічала. І вось тагачасныя лідары сіянісцкай арганізацыі прапанавалі ёй сабраць калекцыю антысеміцкіх выказванняў у нізах, у розных аб'яднаннях, прафсаюзах і гэтак далей. А ў нацыянал-сацыялістаў гэта падпадала пад прапаганду жахаў. Арэнд затрымалі, але неўзабаве выпусцілі. Гэта адбылося ў Францыі, і яна перайшла зялёную мяжу. У бяспечную краіну, бо ў Нямецчыне ўжо бушаваў галякост. Я дайшла да ўсведамлення, якое тады часта выражалася адным сказам. Калі на цябе нападаюць як на габрэя, ты мусіш бараніцца як габрэй. Не як немец ці грамадзянін свету, ці носьбіт правоў чалавека і гэтак далей. Па-другое, у мяне ўзнік выразны намер дзейнічаць у межах нейкай арганізацыі. Упершыню. І, вядома ж, з сіяністамі. Толькі яны былі да гэтага гатовыя. Канец цытаты. І тут першае, прызнаюся, нечаканае пытанне. А калі на цябе нападаюць як на беларуса, ты мусіш бараніцца як беларус? І як сабе гэта ўявіць? У чыстым незакамуфляваным выглядзе такія выпадкі здараліся ў савецкі час. Тыповыя прыклады забойства этнографа Лявона Баразны ці паэтаў Ігара Хадановіча або Анатоля Сербантовіча, якія сталі ахвярамі менавіта антыбеларускіх вулічных нападаў.
Мы, вядома, нічога не можам сказаць пра гэтыя здарэнні, якія і засталіся ў гісторыі ў выглядзе амаль што чутак. Але ў кожным разе гэта карыснае пытанне, як бараніцца беларусу як беларусу. Ганна Арэнд. Пра чалавечнасць у цёмныя часы. Літаратурныя зацемкі. Калі Ганну Арэнд спыталі, ці сумуе яна па дагітлераўскай Еўропе і што ад яе засталося, яна сказала: мова. Паміж роднай мовай і іншымі розніца агромністая. Калі казаць пра нямецкую мову, то я ведаю на памяць досыць вялікую частку нямецкай паэзіі. Яна заўсёды лунае недзе ў мяне ў галаве. З іншымі мовамі такога, вядома, ніколі не будзе. Канец цытаты. Прытым яна працуе выкладчыцай. Яна дасканала гаворыць яшчэ і па-французску, і па-ангельску. Калі чалавек забывае родную мову, гэта адразае яго ад прадуктыўнасці, якую родная мова яму гарантуе, робіць выснову Ганна Арэнд. Яна называе габрэяў класычным прыкладам бяссветнага народу, які пратрымаўся тысячы гадоў. Свет тут разумеецца як прастора для палітыкі, то бок тое, што беларусамі было страчана ці яшчэ не набыта ў поўнай меры з канца 80-го стагоддзя. Ці можна сёння беларусаў назваць бяссветным народам? Пытанне, якое я пакідаю адкрытым, бо пры фармальным прызнанні краіны зусім не скажаш, што ўся палітыка робіцца для беларусаў і беларусы ў прыярытэце. Геніюш піша пра любоў да краіны і свайго народу, пра чалавечнасць вельмі паэтычна. Зразумела, што стылёва Арэнд пазбягае лірызму і фармулюе думку больш утылітарна. Яна піша: асаблівая габрэйская чалавечнасць, як вынік страты свету, была нечым вельмі прыгожым. Гэта было нешта цудоўнае. Гэтае існаванне па-за грамадскімі сувязямі, гэтая поўная адсутнасць перадузятасці. Калі немцы толькі станавіліся не безумоўнымі пераможцамі ў вайне, яны пачалі атаясамліваць нацыста і немца ў адно цэлае і такім чынам рабіць вінаватым увесь нямецкі народ. Хто ў Нямецчыне нацыст, а хто антынацыст, зможа вызначыць толькі той, хто здолее зазірнуць у чалавечае сэрца, якое, як вядома, недасяжнае для чалавечага вока. Адсюль выснова пра адказнасць усяго нямецкага народа. Арэнд адразу рашуча адкідае гэты тэзіс, што вінаватыя ўсе. Калі вінаватыя ўсе, значыць, не вінаваты ніхто, а найперш не вінаватыя якраз тыя, хто учыняў забойствы. Сцверджанне пра тое, што немцы могуць існаваць толькі пры гэтай уладзе, аўтаматычна вядзе да высновы, што гэтую ўладу можна знішчыць толькі праз знішчэнне ўсяго народу. У нашым беларускім выпадку ўсё не так. Бо вядома, што ўлада не беларуская і не для беларусаў найперш, што ўсё уласна беларускае, пра што піша Геніюш, чужое і варожае гэтай уладзе.
Тое, што адбылося ў 33-45 гадах, людзі не маглі ані пакараць належным чынам, ані прабачыць. Тут паралель з Нямецчынай відавочная, прычым яна працягваецца да гэтага моманту. Мы і сёння думаем пра тое, што смерці, прычыненыя цяперашнімі забойцамі, цяжка пакараць і, натуральна, прабачыць. Пытанне віны і адказнасці. Той, хто ўдзельнічае ў грамадскім жыцці, незалежна ад партыйнай прыналежнасці да элітных фармаванняў рэжыму, так ці інакш датычны да дзеянняў рэжыму ў цэлым. На ўсіх гэтых пасляваенных працэсах суды патрабуюць доказаў таго, што абвінавачаныя не ўдзельнічалі ў злачынствах, легалізаваных тым урадам, і гэты няўдзел, які разглядаецца як юрыдычны стандарт для правільнага і няправільнага, стварае значныя праблемы менавіта ў пытанні пра адказнасць. Канец цытаты. Ганна Арэнд. Пра чалавечнасць у цёмныя часы. Літаратурныя зацемкі. З усіх формулаў паводзін, пра якія піша Арэнд, вылучаецца тая, якую я назваў бы формулай чысціні. Арэнд кажа пра тых, хто выбралі смерць, каб жыць далей з самімі сабой, мысліць і самастойна судзіць, а не заставацца вернымі запаведзі «не забі». Жыць з самім сабой можна, калі гэтае жыццё самога з сабой адкрытае, а значыць, у чалавека ёсць сумленне. Ці заўсёды яно можа праяўляцца ў лягеры. Арэнд тут прыводзіць вызначэнне Плятона, які казаў пра маўклівы дыялог з самім сабой. Само такое выданне вельмі важнае для беларускага мыслення і мовы. Гэтая думка прыйшла мне ў галаву, калі чытаў «Сільву Рэрум» Крысціны Сабаляўскайце ў перакладзе Сергея Шупы. Мне падавалася, што я прысутнічаю на іспыце, які здае ці то беларуская мова, ці то маё ўласнае ўяўленне пра яе. І кожны раз іспыт сканчаецца воклічам захаплення чалавека, які мусіць ацэньваць веды. З гэтых воклічаў захаплення складаецца агульны эмацыйны стан чытача. У пасляслоўі Марыя Луіза Кнот, якая ўласна і ўклала гэтую кнігу Ганны Арэнд, піша: у 1961 яна паехала ў Іерусалім на суд над Айхманам, бо хацела на ўласныя вочы пабачыць нацыста-фанатыка. Аднак Айхман, якога яна ўбачыла падчас працэсу, ашаламіў яе ў палітычным, юрыдычным і маральным сэнсе, і тут неістотна прыкідваўся ён на судзе ці не. У любым выпадку ягоны выступ быў фундаментальны. Атрымліваецца, сумленне сапраўды магло настолькі збіцца з дарогі і кіравацца выключна абавязкам і законапаслухмянасцю. Свет перакуліўся. Тое, што дагэтуль лічылася маральнай каштоўнасцю, раптам зрабілася незаконным, а колішняе права і закон злачынствамі. Мы яшчэ шмат разоў падыдзем да гэтай дзіўнай формулы сумлення, размовы з самім сабой, каб убачыць яе і ў ранейшых аўтараў, напрыклад, у Шекспіра, які пісаў, што ў пытаннях сумлення вядзецца не пра выкананне запаведзяў, а пра тое, ці зможаш ты жыць у міры з самім сабою, калі нешта ўчыніш. Людзі, што задавалі сабе гэтае пытанне,
у сумнеўных выпадках вырашалі ўцячы ў прыватнае жыццё і не рабіць нічога, каб не давялося жыць з забойцам у самім сабе. У эсэ Арэнд адчуваецца, наколькі інтэнсіўныя яе пошукі, хаця яе голас моцны і разважны, піша Мары Луіза Кнот, структура сказаў нагадвае рух навобмацак, нібы выцягнуўшы рукі наперад, яна прасоўваецца па невядомых тэрыторыях мыслення, пракладвае новыя шляхі для думкі. Нават жэстыкуляцыя мовы яе твораў прасякнутая тым, што Ясперс калісьці назваў воляй да ісціны і сузірання чалавека. Дыстанцыю, звязаную з паходжаннем, Арэнд вельмі рана ператварыла ў паэтычную метафару і назвала сябе дзяўчынай з далёкага краю, спасылаючыся на адзін з вершаў Фрыдрыха Шылера. У Шылера гэта дзяўчына, што нарадзілася не ў гэтай даліне, то бок не залучаная ў звычкі тутэйшых, яна не спажывае тутэйшых пладоў, а прыносіць кветкі і садавіну, што выраслі на іншай ніве. У гэтым сэнсе Арэнд як бы супрацьпастаўляе сябе геніюш, якая разумее і падае сябе як беларуска, а калі трэба, дык як і сама Беларусь. У Шылера дзяўчына з далёкага краю духоўная чужынка, тая, хто пры ўсім жаданні належыць да сваёй новай радзімы, нясе ў сабе сілу чужыншчыны, сілу таго факта, што нехта бачыць і думае і адчувае па-іншаму. Арэнд хацела паставіць гэтую ўнутраную супярэчнасць паміж асіміляцыяй і адрознасцю на службу працы. Паводле складу мыслення я ўсё яшчэ з Кёнігсберга. Часам я утойваю гэта ад самой сябе. Але гэта так. Амерыцы я належу, так бы мовіць, толькі і адначасова ўсім маім палітычным сэрцам. Дакладней, дзе б я не апыналася, я заставалася і застаюся дзяўчынай з далёкага краю, пра якую гаворыцца ў вершы Шылера, і што тут, што там, мне спадарожнічаў страх, што калі-небудзь я страчу саму сябе. Ганна Арэнд. Пра чалавечнасць у цёмныя часы. Літаратурныя зацемкі. Увогуле, ўсе думкі пра чалавечае сумленне вяртаюць нас да той формулы размовы з самім сабой, дзе, уласна, сумленне і жыве. Арэнд піша: «Выказванне «гэтага я зрабіць не магу» утрымлівае маральную адказнасць, але з палітычнага гледжання яно безадказнае, бо мерай у ім служыць індывід, а не змяненне свету». Пытанне, якое, на думку Арэнд, патрабуе адказу: што не так з сумленнем, веданнем сябе і воляй, калі ў іх настолькі аслабеў аспект аўтаномнасці, і мы не можам адмежаваць суджэнне ад асабістага меркавання і ўзмацніць пазіцыі першага. Многія шырока вядомыя тэрміны праходзяць адмысловае прадумванне ў лабараторыі Ганны Арэнд і на выхадзе становяцца, можа быць, лепш зразумелымі проста тэрмінамі, такімі, як іх ужывае Ларыса Геніюш. Зноў і зноў аўтары гісторыі спасылаюцца на загадкавыя патрэбы, але мы хочам быць на гэтай зямлі не патрэбнымі, а жаданымі, быць годнымі. Годнасць, аднак, тут Арэнд цытуе Ісаака Дзенісена, гэта вера ў ідэю, якую меў Бог, калі нас ствараў.
годны чалавек імкнецца жыць у святле гэтай ідэі.